Мне здаецца, што ў апошнія гады стала глыбейшым разуменне задач і асаблівасцей літаратуры, глыбейшым і шырэйшым погляд на жыццё. Усё гэта дае права чакаць новых, праўдзівых, глыбокіх кніг. Іван Павлович написал полесскую хронику про наших земляков, про наших одновязковцев. И вельми правдиво написал. Я несколько разов перечитывала эту трилогию. И добро, и вельми правдиво написано. Там есть сапраўды реальные образы, яких я ведала так само. Это и зайчик, який ганарюся весь час, что попал на сторонки книги. Это и дометики, бацькі Міканора были суседзямі Ивана Павловича с бацьками. Это и швачка Годля. Мы звали Годля, а по роману она Годля. Она жила в Глішах, яка шила кофту героїні Гані к веселью. Она мне так само неодноразово шила сукенки. И вот за то, что Иван Павлович правдиво вельми написал, и за эту трилогию он получил Ленинскую премию. У абодвух романах ёсць многа з майго жыцця. Я захаваў некаторыя імёны, некаторыя назвы. Па ўспамінах маленства напісаны эпізод, які расказвае пра тое, як Володька добіваецца, каб яго ўзялі на вух. Гэта было са мной самім. Але доля вымыслу у мяне вялікая. Мастацкі твор, мне здаецца, вельмі рэдка бывае без вымыслу. Пісьменнік, хоча ён таго ці не хоча, вымушаны ствараць цэлы новы свет. Иван Павлович Мелеш. Его імя з глыбокай пашанай прамаўляецца кожным нашим суайчыннікам. А для нас, уражэнцаў хойніцкай зямлі, яно самае любімае, роднае. Менавіта яму, славутому песняру Полесся, удалося влюбіць у наш край мільёны чалавечых сэрцаў. Героі ягонай палескай хронікі гавораць на розных мовах народаў свету, геаграфічна набліжанымі і духоўна пачутымі сталі на зямных абсягах яго курані. У гады студэнцтва мне выпало вялікае шчасце сустрэцца з Іваном Павловичем, паразмаўляць пра нашу малую радзіму. Напажыццёва запомніў яго наказ: працуй у літаратуры сур'ёзна. Я гэта кажу да таго, што пісьменніку вельмі важна жыць заўсёды са сваім народам. Кожны дзень, кожную гадзіну. Толькі гэтая арганічная, цесная сувязь з народам, штодзённая, штогадзінная, і дае пісьменніку крылы, дзякуючы якім ён зможа падняцца высока, ствараць сапраўдныя кнігі, хваляваць сэрца чытачоў, мільёнаў чытачоў. Ён падрыхтаваў кніжку публіцыстычных і крытычных артыкулаў, назваўшы яе характэрна і вельмі, так сказаць, трапна жыццёвыя клопаты. Падараваўшы гэтую кніжку мне, ён зрабіў такую надпіс Івану Шамякіну: «Моя размова з чытачом за 25 гадоў». Гэта сапраўды была размова з чытачом, шчырая, даверлівая, на працягу амаль усяго пасляваеннага перыяда, то есть на працягу ўсёй
актыўнай творчасці нашага выдатнага пісьменніка. Вот эта кніжка, як і вся дзейнасць лаўрэата Ленінскай прэміі, народнага пісьменніка Івана Мележа, будзе служыць узорам для многіх пакаленняў маладых пісьменнікаў. Мне вельмі прыемна сёння быць на радзіме Івана Мележа. Не толькі таму, што я глыбока паважаю Івана Павловича як творцу, а таму, што ён, так скажем, апасарадаван праз кнігі, пра свае мастацкія творы, зрабіў вялікі уклад, скажем так, у маё станаўленне як настаўніка, як журналіста і врэшце пісьменніка. Так сталася, што яшчэ у сярэдніх класах і пасля старэйшых класах я, можа, першы ў сваёй роднай вёсцы меў магчымасць прачытаць першыя выйшаўшыя адразу кнігі, якія выходзілі з друку з яго раманамі. І, зразумела, для падлетка вельмі складана асільваць, а для мяне гэта было настолькі цікава, настолькі захапляюча. І як некалі бацькі Івана Мележа зганялі такі мяне, чаго ты на печы паліш святло, вось, і часам прыходзілася падпольную лучыну тую запаліць і лямпу, калі бацькі у вёсцы заснуць і каб гэта дачытаць. І, зразумела, калі ўжо прыйшла школьная праграма, калі вывучалі творчасць Івана Мележа, то для мяне гэта было абсалютна ўсё знаёма і вядома. І па сутнасці, можна сказаць, я замяняў настаўніцу мовы і літаратуры падчас праходжання, асабліва палескай «Людзі на балоце». Вось, так сталася па жыцці, што я заняўся творчасцю паралельна з настаўніцкай дзейнасці, яшчэ крышку і раней, то Мележ, безумоўна, уздзейнічаў да мяне і далей, таму што перачытанне яго твораў ужо ў больш сталым узросце гэта зусім іншае ўспрыняцце. Калі тады ў падлеткавым юнацкім узросце для мяне была важна трохкутнік любоўны, каханне, то цяпер я па-новаму адкрыў мастацкі твор і не толькі палескую хроніку, але і мінскі напрамак, і апавяданні, і аповесці Мележа. Быць розумам і сэрцам сярод людзей. Заўсёды адчуваць іх трывогі і клопаты. Для пісьменніка не толькі ўмова паўнацэннага жыцця, але і абавязковая ўмова здольнасці да творчасці. Як жа можна не чытаць Мележа, калі кожны яго твор на ваенную тэматыку, грамадзянскую, а што тычыцца палескай хронікі, дык і ўвогуле, калі кожны яго літаратурны твор — гэта наша з вамі гісторыя. Гэта гісторыя жыцця нашых з вамі землякоў. Дык як жа можна не чытаць Мележа? Патрэбна, пачэсна, неабходна і вельмі хвалююча. Пісьменнік ствараецца гадамі, жыццём. Сказаць пра гэта трэба таму, што без разумення гэтага нельга па-сапраўднаму зразумець пісьменніка, яго інтарэсаў, яго своеасаблівасці. Як зрэшты наогул нельга зразумець любога чалавека. Гэта вельмі важна ведаць таму, што вопыт, жыццё, урэшце рэшт вызначаюць светаўспрыманне пісьменніка. Іван Павлович у 76 годзе ў Мінску праходзіў 7-й з'езд пісьменнікаў, і там прысутнічаў Пётр Миронович Машэраў. Іван Павлович кепска сябе адчуваў, але ўсё ж такі сабраўся сіламі і выступіў на з'ездзе.
Маширову понравился з'езд. И окончился только з'езд, Петр Миронович запросил 10 письменников, я это добре знаю, 3 члени урада і каже, пролясім над Полесем, побачим з вышыні новое Полесье. Гэта был май месяц, пасяўная. І вось як толькі верталёт долетаў до Хойнік, вось у салон заходзіць пілот і кажа: Иван Павлович, покажите, где глинище, бо на карте не было вёска. Иван Павлович показал, вертолет приземлился на школьном стадионе. Я тогда працавала в сельском совете, бегала, спотыкаюся тоже туда. Люди с полёв, с ферм. Вось добра памятаю, як вышел Иван Шамякин и каже: вы ведаете, кто гэта к вам прилетел? Гэта ваш земляк Иван Павлович. Аж здрыгануліся ўсцяж на балоце ніцыя лозы і чэзлыя пні. Мелеш у глінішча на верталёце гулка спусціўся з нябёс вышыні, даляча дляскала пружыстым рэхам. Він знерухоміў, а ціх верталёт. З неба зваліўся, кажа з усмехам, Мелеш цікаўным, ці прымеце год. Хтось яго позіркам здзіўлена змераў, хтосьці сардэчна рукаецца з ім, крочыць услед апазнаны Машэраў, сыпля Шамякін жартамі ўсім. Міг стол накрыты, шчыльнай сябрынай села прыветна за чаркай сяло. Дорачы пахкія, гронкія зміну, позна гасцей дарагіх правяло. Жнівень падступіць гарачы і слёзы, вёска аброніць ад весткі бяды. Помнячы тое, што сын у нябёсы, як у бяссмерця, падаўся тады. Широкое небо бессмертности Ивана Мележа, наша земля, теплая, согретая его талентом, лёсами его героев, и рух ее у будучыні таксама споконвечны. Добра и счастья вам, народной земли.